Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Я всего лишь руководствовался одной мыслью, что хотелось бы действительно иметь правовое государство, отечество, защита Конституции и защита законов. Вот этим трем святыням я никак не могу изменить и никогда не изменял. Вот эти вот основные святыни и стали краеугольным камнем, где мы разошлись с президентом. Гэта быў голас Юрыя Захаранкі, генерал-майора міліцыі, былога міністра ўнутраных спраў Беларусі, які гвалтоўна знік у 1999 годзе. Запіс 98 году. Гісторыя Юрыя Захаранкі – гэта гісторыя дзеяча, які ў пэўным сэнсе зрабіўся ахвярай рэжыму, да станаўлення якога меў непасрэднае дачыненне. У гэты шэраг можна было б аднесці так званых маладых ваўкоў, якія вялі Лукашэнку да ўлады, і ягоных паплечнікаў першага году прэзідэнцтва, якія спрыялі разбурэнню прававых і дэмакратычных традыцый і ўмацаванню аўтарытарызму. Некаторыя, як Чыгір, заплацілі за сваё супрацоўніцтва з Лукашэнкам турэмнымі тэрмінамі, іншыя, як Ганчар і Захаранка, расплаціліся жыццём. Інтэрв'ю Захаранкі, якое вы пачулі на пачатку, было запісана, як я ўжо сказаў, у 98 годзе, калі генерал ужо 3 гады знаходзіўся ў апазіцыі да Лукашэнкі. На вялікі жаль, ягоныя словы пра вернасць Канстытуцыі закону можна аднесці толькі да гэтых 3 гадоў і, верагодна, да часоў, пакуль ён не быў прызначаны міністрам унутраных спраў. Бо на пасадзе міністра Захаранка, і гэта трэба прызнаць, не спрыяў прынцыпам прававой дзяржавы, паважнаму стаўленню да Канстытуцыі і да законаў. Менавіта пры міністры Захаранку міліцыя вырывала бел-чырвона-белыя сцягі ў актывістаў БНФ у сакавіку 95-го года, калі дзяржаўным быў яшчэ бел-чырвона-белы сцяг. Менавіта пры Захаранку байцы ўнутраных войскаў удзельнічалі ў збіцці дэпутатаў апазіцыі БНФ у авальнай зале ў красавіку 95-го. У жніўні таго ж 95-го АМАП брутальна разагнаў менскі страйкам. Афіцэрамі Міністэрства ўнутраных спраў быў затрыманы і інтэрнаваны дэпутат Сергей Антончык. Пік супрацьстаяння апазіцыі і Захаранкі быў дасягнуты якраз у часе страйку на менскім метрапалітэне у жніўні 95-го, які супаў з візітам у Беларусь тагачаснага міністра замежных спраў Нямецчыны Клауса Кінкеля. Захаранка абвінаваціў Кінкеля ў імкненні, цытую, падтрымаць апазіцыйныя сілы, каб патапіць у крыві Беларусь. У адказ на гэта лідар свабоднага прафсаюзу Геннадзь Быкаў заявіў у інтэрв'ю газеце «Свабода», што, цытую, злачыннасць за апошні год у нас павялічылася прыкладна на 33%. Па ўсім відаць, міністр унутраных спраў стаў спецыялістам не па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю, а па барацьбе з прафсаюзамі, і раптам аказваецца, што ён яшчэ і спецыяліст у міжнародных справах. Канец цытаты. Амбасада Беларусі ў Боне была вымушана, як паведамляла агенцтва ДПА, дыстанцыявацца ад заяў Захаранкі. І раптам адстаўка. 12 кастрычніка 95-го года прэзідэнт Лукашэнка падпісаў указ аб звальненні Юрыя Захаранкі з пасады міністра ўнутраных спраў і прызначэнне на гэтую пасаду выканаўца абавязкаў дзяржсакратара Віктара Шэймана. Пра тое, што адбывалася раніцай таго дня ў будынку МУЗ, распавядаў той дзень Олег Груздзіловіч. Што сёння раніцай адбывалася ў міністэрстве ўнутраных справаў. Зранку там з'явіліся супрацоўнікі адміністрацыі прэзідэнта ў цывільным адзенні, узялі пад ахову кабінет міністра і нікога не дапускалі нават у прыёмны пакой. На запыты журналістаў ніякіх каментарыяў не давалася. Вядома толькі, што ўсё міліцэйскае кіраўніцтва з раніцы было выклікана да прэзідэнта, дзе на працягу мінімум 2 гадзінаў ішла нейкая, так бы мовіць, палітінфармацыя. Але змест яе журналістам не паведамляецца. Адстаўка мела сваю перадгісторыю, сутнасць якой палягала ў канфлікце Юрыя Захаранкі з Аляксандрам Лукашэнкам, і мы крыху пра гэта распавядзем.
У пачатку верасня сродкі масавай інфармацыі паведамілі пра заяву Юрыя Захаранкі, што ён не збіраецца заходзіць у адстаўку з пасады міністра ўнутраных спраў. Ці не з'яўляецца гэта насамрэч дадатковым сведчаннем таго, што адстаўка рэальная, задаліся пытаннем аглядальнікі радыё «Свабода». Вось што перадаваў на хвалях нашага радыё Олег Груздзіловіч. Пасля пашыранай калегіі тыдзень таму, калі Юрый Захаранка захаваў за сабой пасаду міністра, пытанне аб яго адстаўцы здавалася на доўгі час адкладзеным. Адбылася, як вядома, гарачая размова з прэзідэнтам, але страсці быццам бы суцішыліся, генерал Захаранка застаўся на праваахоўчай вахце. Толькі навошта тады спатрэбілася гэтая заява, якая не абвяргае чуткі, а хутчэй іх узмацняе. Цытую: «Улічваючы і без таго складанае становішча, вымушан афіцыйна заявіць, што не бачу рэальнай падставы для добраахвотнага сыходу са сваёй пасады». Канец цытаты. Такім чынам, генерал-майор міліцыі падкрэслівае немагчымасць менавіта добраахвотнай адстаўкі. Але ў чым праблема? Хіба ж яго ўжо прымушалі гэта зрабіць? Паглядзім, што ж адбывалася ў міністэрстве ўнутраных справаў за гэтыя дні. Галоўная падзея – прадстаўленне новых намеснікаў міністра, якое прайшло ў сераду. Дзяржсакратар Віктор Шейман прадставіў супрацоўнікам міністэрства Валянціна Гальца, які захаваў пасаду камандуючага ўнутранымі войскамі і стаў зараз таксама першым намеснікам Захаранкі, ды Івана Юркіна, былога намесніка старшыні КДБ, якога раптам перакінулі ў міліцыю кіраваць усёй крымінальнай службай. Здавалася б, звычайнае мерапрыемства, прадстаўленне новых намеснікаў, без якога не абыходзіцца ні адна ўстанова пры адпаведных падзеях. Але, як высветлілася, міністр Юрый Захаранка павёў сябе на гэтым звычайным мерапрыемстве не зусім звычайна. Магчыма, я не састаяўся як палітык, але стыль майго кіравання – гэта шчырае выказванне думак. Вось такімі словамі распачаў ён сваю шчырую размову. А слухалі яго дзесяткі падначаленых, што прысутнічалі ў зале, намеснікі былыя ды новыя, а таксама Віктор Шейман, які займаў пачэснае цэнтральнае месца ў прэзідыуме. Што ж шчырага, прынцыповага сказаў ім генерал Захаранка? Па-першае, ён заявіў, што не быў упэўнены і зараз сумняваецца ў тым, ці здольны пасланнік КДБ Іван Юркін кіраваць усёй барацьбой са злачыннасцю, маючы толькі той вопыт, які быў напрацаваны ў КДБ, дзе нагрузка была значна меншая. З гэтай рэплікі Захаранкі ясна сыходзіла, што Юркіна накіравалі ў МУС насуперак меркаванням міністра. Па-другое, ён паабяцаў самы жорсткі спрос і двойчы гэта падкрэсліў з усіх намеснікаў за выкананне іх абавязкаў. Калі расшыфраваць такое выказванне, то атрымліваецца, што Захаранка папярэдзіў Гальца, каб той не марыў проста так пераседзець цяжкія часы за спіной міністра. Нарэшце, быў падкрэслены і той дзіўны факт, што галоўнае ўпраўленне дзяржаўнай аховы выведзена зараз з-пад кіраўніцтва міністэрства ўнутраных справаў і падпарадкавана напрамую прэзідэнту. Але чамусьці дагэтуль карыстаецца матэрыяльнай базай МУС, што спараджае шмат праблемаў. Толькі самае галоўнае не ў гэтым. Самае галоўнае, што кіраўнік гэтага зараз незалежнага ад міністэрства управлення Михаил Тысовец уведзены ў калегію міністэрства. Нагадаю, што гэта той самы былы дэпутат Тысовец, які кіраваў аперацыяй па збіенню дэпутатаў апазіцыі ў парламенце. Здавалася б, што б яму рабіць зараз у калегіі міністэрства, да якога ён ужо не мае ніякага дачынення. Захаранка абышоў гэта пытанне, але падкрэсліў, што такая ратацыя з ім не ўзгаднялася і жорстка выказаў надзею на змены ў будучым, калі зноў будуць камплектаваць калегію міністэрства. А зараз уявіце сабе рэакцыю на такія заявы таго ж Віктора Шеймана, які хутка пра ўсё даклаў прэзідэнту. Відавочна, што пасля гэтага прэзідэнт зноў мог вярнуцца да пытання аб міністры МУС. Як сцвярджаюць кампетэнтныя крыніцы, адпаведны ўказ зноў разглядаецца прэзідэнтам. Даведаўшыся пра гэта, міністр Захаранка і распаўсюдзіў сваю заяву, каб даць зразумець, што калі яго ўбяруць, гэта будзе недобраахвотная адстаўка. Такім чынам, у прысутнасці Віктора Шеймана, самай даверанай асобы Лукашэнкі,
Тады яшчэ міністр Захаранка выказаў сумневы ў слушнасці прызначэнняў сваімі намеснікамі былога супрацоўніка КДБ і камандуючага ўнутранымі войскамі і ўводу ў склад калегіі палкоўніка Цесаўца. Іншымі словамі, паставіў пад сумнеў кадравую палітыку прэзідэнта. Гэта тое, што было на паверхні, пра што паведамлялі незалежныя сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку і радыё «Свабода». Пазней, ужо пасля адстаўкі, Юра Захаранка скажа, што сапраўднай прычынай адстаўкі была ягоная нязгода стварыць эскадроны смерці, спецпадраздзяленні, якія б распраўляліся па-за усялякімі судамі з тымі, каго называлі крымінальнымі аўтарытэтамі. Натуральна, гэтыя падраздзяленні можна было б выкарыстоўваць і супраць палітычных апанентаў. 12 кастрычніка 95-го году Захаранка быў адпраўлены ў адстаўку. Станіслав Шушкевіч, каментуючы для «Свабоды» гэтую навіну, назваў прэзідэнцкі указ чарговым парушэннем Канстытуцыі. Былы старшыня Верховнага Савета Беларусі падкрэсліў, што толькі парламент, які прызначыў на гэтую пасаду Захаранку, мае юрыдычную магчымасць яго зняць. На думку Шушкевіча, сітуацыя становіцца яшчэ больш жорсткай зараз, калі Конституцыйны суд ліквідаваў усякія сумненні наконт законнасці парламента, цалкам пацвердзіўшы яго легітымнасць. У гэтых умовах зноў ісці на відавочныя парушэнні, гэта азначае, на думку Шушкевіча, ствараць яшчэ большую напружанасць у грамадстве. Цытую, «Я ўпэўнены, што прэзідыуму Верховнага Савета, яго старшыні, трэба вызначыцца па гэтаму факту», заявіў Станіслав Шушкевіч у інтэрв'ю «Свабодзе». Зараз гэта істотней, чым весці размовы з міжпарламенцкім саюзам, іранічна падкрэсліў ён. У першую чаргу на юрыдычны бок праблемы звярнуў увагу у сваім каментары і Станіслав Бананкевіч. Былы старшыня Нацыянальнага банка, які сёння з'яўляецца лідарам дэмакратычнай грамадзянскай партыі, таксама вызначыў дзеянні прэзідэнта як парушаючае Канстытуцыю, адносна якой сілавых міністраў прызначае і вызваляе толькі парламент. Станіслав Бананкевіч узгадаў, што такія парушэнні пачаліся яшчэ з вызвалення генеральнага пракурора Васіля Шаладонова. Мы, у сваю чаргу, можам дадаць і рэдактара парламенцкай газеты «Народнай газеты» Іосіфа Сярэдзіча, ды самого Станіслава Бананкевіча, якого прэзідэнт сняў таксама без дазволу парламента. Безумоўна, усе гэтыя вызваленні і прызначэнні новых людзей на іх пасады лічыцца легітымнымі не могуць. Зараз палітычны момант. Цытую, пра Юрыя Захаранку мы даведаліся ад самого прэзідэнта. Год таму ён абвесціў, што гэта вельмі прыстойны чалавек, які шмат зрабіў у барацьбе з карупцыяй. Вось так дыпламатычна адазваўся ў сваём каментары Станіслав Бананкевіч аб былым міністры МУС. Вядома, ён меў на ўвазе тое, што Захаранка прыйшоў да ўлады разам з прэзідэнцкай камандай, што дапамагаў пэўным чынам парламенцкай камісіі па барацьбе з карупцыяй, з якой Лукашенка і пачаў свой узлёт да прэзідэнцкай пасады. Чаму ж зараз ён пазбаўляецца свайго паплечніка? Пакуль адказаў на гэтае пытанне некалькі. Станіслав Шушкевіч лічыць, што рана ці позна, але такога прыстойнага чалавека, як Захаранка, проста павінны былі пазбавіцца. Ну і нарэшце меркаванне сугучнай думцы нацыянальна-дэмакратычных сілаў. Як упэўнены дэпутат Валентин Голубеў, вызваленнем Захаранкі Лукашенка працягвае адхіленне ад улады ўсіх, хто вызначае інтарэсы мясцовай улады прыхільнай суверэнітэту Беларусі, хто здольны перашкодзіць яго імкненню прадаць на ўсходзе незалежнасць краіны. Цікава, што ў прынцыпе усе погляды не супярэчаць адзін аднаму, а наадварот нейкім чынам дапаўняюць, і гэта вельмі паказальна. Адстаўка Юрыя Захаранкі адбывалася на фоне супрацьстаяння Александра Лукашэнкі з Верховным Саветам 12-го склікання і рашэннямі Канстытуцыйнага суду, які прызнаваў указы прэзідэнта адзін за другім неадпаведнымі Канстытуцыі. Вось што перадавала Галіна Айзенштадт. Сёння Грыб накіраваў у Канстытуцыйны суд сваю чарговую заяву. Тычыцца яна апошніх кадравых прызначэнняў прэзідэнтам, у прыватнасці віцэ-прэм'ерамі Леаніда Сініцына і Васіля Даўгалёва. Ён меў права толькі прапанаваць Верхоўнаму Савету іх кандыдатуры, зацвердзіць іх ці не
справа парламента. Теперь Грыбу придется писать заяву и на конт вызволения от посады министра внутренних справ Юрия Захаренки. Президент так само повинен был унести прапанову об ім у парламент. Але колькі можна писать заяву у Конституційний суд? Ці не час узбудить процедуру імпічменту кіраўніка державы, які постоянно порушае Конституцию. Чаму парламент не збіраецца на пленарное пасяджэнне, калі ўжо атрымаў пацверджанне Конституційнага суда об легітымнасці? І Грыб, і Булахаў адказвалі, што Конституційны суд – апошняя інстанцыя, якая расстаўляе кропкі над «і». Процедура ж імпічменту вельмі складаная, бо спачатку трэба заключэнне аб парушэннях Конституцыі прэзідэнтам Конституційным судом, а потым 2/3 павінен пацвердзіць Верховны Совет. Сабраць жа сёння канстытуцыйную большасць для галасавання вельмі праблематычна. Пленарное пасяджэнне Верховнага Совета не открывается тому, что депутаты не хочуць займацца дробязнымі пытаннямі, а разгледзець бюджэт і чакаюць, калі прэм'ер-міністр і міністр фінансаў атрымаюць дазвол прэзідэнта на выступленне ў Верховным Совете. Зварот Грыба да Лукашэнкі застаўся без адказу. Між тым, з сённяшняга дня узмоцнена ахова і стаў больш жорсткім уваход пра спецыяльную кабіну у памяшканне Дома Урада, дзе размяшчаецца Верховны Совет. На пытанне чаму Грыб адказаў, што не ведае, толькі высветліў, што ўсё ўзята пад кантроль аховай прэзідэнта. Але ў Беларусі надыходзіў час, калі выканаўчая ўлада лічыла для сябе неабавязковым выконваць рашэнне Канстытуцыйнага суду. Вось як каментаваў сітуацыю на хвалях Рада Свабода Алесь Ліпай. Пісьменнік-сатырык, калі б ён узяўся апісваць сённяшняе становішча розных галінаў улады на Беларусі, напэўна б з'едліва заўважыў. Прынцып падзелу ўлады, самастойнасці дзяржаўных органаў у межах іхніх паўнамоцтваў, зафіксаваны ў артыкуле 6 беларускай канстытуцыі, пераўзыдзены. Прычым дзеля такой высновы яму не абавязкова было б адследаваць развіццё падзей за нейкі там працяглы тэрмін. Дастаткова прааналізаваць тыя з іх, што мелі месца на адыходзячым тыдні. Найпершае, што звярнула на сябе ўвагу, Канстытуцыйны суд краіны зноў давёў, што ў некаторых выпадках ён сапраўды не можа паступіцца канстытуцыйнымі прынцыпамі. Суд прызнаў, што паводле асноўнага закону паўнамоцтвы старога Верховнага Совету доўжацца да пачатку першага пасяджэння новаабранага парламенту. Гэта можна лічыць адказам згаданай інстанцыі на неаднаразовае выказванне Александра Лукашэнкі аб нелегітымнасці Верховнага Совету 12-го склікання. Але яшчэ большую, так бы мовіць, самастойнасць праявіў урад Беларусі, які па сутнасці адмовіўся выконваць папярэдняе рашэнне Канстытуцыйнага суда, паводле якога, не адпавядаючым Канстытуцыі, прызнаны быў прэзідэнцкі ўказ аб удакладненні бюджэту на 95 год. На прэсавай канферэнцыі 9 кастрычніка прэм'ер-міністр Беларусі Міхаіл Чагір заявіў, што, нягледзячы на рашэнне канстытуцыйных суддзяў, Кабінет міністраў надалей будзе кіравацца ў сваёй дзейнасці менавіта прэзідэнцкім указам. Такім чынам, у кастрычніку 95-го года прэм'ер-міністр Міхаіл Чагір заявіў, што Канстытуцыйны суд для яго не аўтарытэт, што ён будзе выконваць указы прэзідэнта, а не рашэнне Канстытуцыйнага суду. Наперадзе ў Чагіра быў яшчэ год шляху, які завяршыў тыя дні Юрый Захаренка, выкананне сумнеўных распараджэнняў Лукашэнкі. Перад рэферэндумам 96-го году Чагір пакіне пасаду прэм'ера. Але гэта адбудзецца толькі праз год. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.